Мы рыхтуемся до нового навучального года. У области пачаўся пашыраны распродаж тавараў школьнага асартыменту. Да стандартнага набора школьніка прыцэньвалася Тацяна Болтуць. Школьны шопінг пачынаецца. Гэтыя кірмашы нагадваюць, набліжаецца новы навучальны год, а для гэтага неабходны будуць рюкзакі, ручкі і сшыткі, падручнікі і дапаможнікі, адзенне і абутак. Сабраць дзіця ў школу – асноўны клопат для большасці бацькоў. Купіць усё і адразу для школы, не адыходзячы ад адной гандлёвай палаткі, штосьці па зніжаным цэнам хочацца мамам і татам. Асартымент вельмі шырокі, таму бацькі выбіраюць паміж якасцю і коштам. Есть джемперочки по 70 тысяч, я не считаю, что это дорого. Есть по 60, есть по 50, спортивный костюм 120 тысяч, это недорого. На каждый товар есть свой покупатель, и поэтому есть кто-то принципиально на качество, а кто-то принципиально на цену. Ці шмат гэта 500 тысяч за школьны костюм, плюс кошт кашулі ці блузкі ад 100 до 300 тысяч, памножаную ў 2 ці 3 разы. Звычайна бяруць некалькі рэчаў, каб школьніку было што апрануць і на свята, і ў звычайны дзень. Рубашка 95 тысяч, одна рубашка 95. Ну, так что у меня двое детей, я не знаю, я в 6 миллионов не вхожу. Очень довольна покупками. Скажем так, на такого ребенка, как подростка, очень тяжело выбрать, поэтому вот эта ярмарка очень хорошее подспорье для родителей, для бабушек и особенно для молодых людей. Устраивает качество, наше белорусское нормальное качество. Вот, по крайней мере, костюмы нам нравятся. Рюкзак купили. Цена приемлемая, потому что так вот и по 400 тысяч, а здесь нормально 160. Тым не менш, пашыраны продаж тавараў школьнага асартыменту у абласным цэнтры будзе праводзіцца цэлы месяц па выхадным дням на вуліцах Гоголя і ў раёне рынку Юбілейны. Кірмашы будуць працаваць з 10 раніцы до 5 гадзін вечара. Дарэчы, тыя, хто не паспее набыць усё неабходнае, змогуць гэта зрабіць яшчэ 1 і 2 верасня на вуліцы Маскоўскай. Выставлены более 30 субъектов хозяйствования с различным родом ассортиментов. Также в различных предприятиях применены различного рода скидки. Это предприятия и детского мира, и ЦУМа, и Обувторг применяют пониженные торговые надбавки. 1 верасня ўжо зусім блізка, і ў якія грошы абудзецца школьны рюкзак, залежыць ужо ад магчымасці бацькоў. Тацяна Болтуць, Васіль Палхоўскі, абласныя навіны, Брэст.